Где який капелюшек? Здоровский! На море ти у їм будеш першою пригажуней. О, доброго ранку усім глядачам, доброго ранку. Салют усім! А ми тут капелюші приміраємо. Маргоша хутка з батьками на море поїде. Червоне. А червоним його назвали, тому що у їм вода червоного кольору, так? Да не, вода у ім звичайна, тільки вельми солена. Доброго ранку усім, сябри. Привітання, Лесик. Ух ти, яка у тебе кепка! Кепка як кепка. Усе життя про таку марла. Ти даш мені потім поносити? Да коли ласка. Ой, пригожая. Пригожая кепочка. Угу, дівчинки, ну модниці. Нова кепка з'явилася і про те, що доброранок вести треба, забились. А ось нічого і не забилися. Просто ведучі нашої програми, якими повинні бути, а? Розумними. Не тільки, я ще пригожими і стильними. Думаєте, нашим глядачам цікаво на ваші примірки глядеть? Дівчинкам цікаво. Правда, дівчинки? Во, чу, що наші глядачки відказують. Але нас глядять не тільки дівчинки, але й хлопчики. Ну, ось ти для хлопчиків що-небудь і пропонуй зараз, поки ми з капелюшами визначимося. Я не ведаю, що придумать. Ви тільки поглядите. Один раз його попросили, і тое не ведає ён. Скажи, Лесик, а що більш за все люблять хлопчики? Шмат чого. Комп'ютерні гульні, машинки, роботів. О, придумала! Маргоша, треба зараз мультик про роботів запустити. Правильно, Кася, і в нас є такі. А ми з тобою, Маргоша, покуль примірку продовжимо. О, чуєш? Знов пихає. А може, гэта дракон, який страшний? Слухай, а давай мы с гэтым пыхом у переговоры уступим и что-нибудь пообяцаем ему. Например, твою новую ляльку. Чому гэта мою ляльку? Давай лепш твой новый автомобильчик. Автомобильчик не отрымается, и он взломался. А мне ляльку шкода. Ой, Ой. я згодная. Отдавай ему мою ляльку, нехай тільки не пихкає. Слухайте, як вас там? Мы вам ляльку, а вы покинете наш доброранок. И не будете более пыхать. Ай, Ой-ой. Кася, Лесик, а ви де? Маргоша, хутчэй до нас, а то і ён цябе схопіць. Хто ён? ты дракон! И он так пыхает, так пыхает. Пых, пых. А, не бойтеся, я ведаю гэтага пыха. Ён мой сябр і зусім не страшны. Зараз я вас пазнаёмлю. Давай. Так. Пых асабістай персонай. Тесто! Звычайнае цеста. Я яго замясіла, пасля праграмы будзем булачкі пячы. І гэта яно так пыхкала. Яно, каб булачкі атрымаліся мяккімі і пушыстымі, я туды дрожжы паклала. А, менавіта дрожжы вырабляюць у цесце вуглекіслы газ. Такія бурбалкі, як у газіраванай вадзе. І гэтыя бурбалкі пыхкаюць. Так, нібы гавораць, што булачкі атрымаюцца смачнымі. Вось яно значыць як, а мы напалохаліся, розных жартаў навыдумлялі. Праўду кажуць, у страха вочы вялікія. А пых, ну, цеста, на нас не пакрыўдзіцца, што мы яго драконам назвалі. Булачкі добрымі атрымаюцца. Не пакрыўдзіцца, Кася. Тады, можа, мульцік паглядзім? Можна. Ён пык-пык-пык называецца. Таксама пра цеста. Чаму ты так вырашыла? Кася, цеста як гаворыць? Пых-пых-пых. А Марго як сказала? Гэтак жа. Я сказала назву мультика «Пык-пык-пык». Падумаеш, усяго 1 літру не дачула. А ты куды, Маргоша, з бацькамі збіраешся? На Чырвонае море. О, там самая теплая вода. Температура яе досягае 35 градусаў. Ух ты! Гэта як залезці ў цёплую ванну. Здорова! Там столькі рыбак, абавязкова маску з сабой возьму, каб паназіраць за імі.
Аднак запомні, Марго, у такой цёплай вадзе шмат невялікіх, але атрутных стварэнняў можа сустрэцца. Таксама многа акул. Не хвалюйцеся, я буду вельмі уважлівая і далёка заплываць не стану. А може, і мяне з сабой возьмеш, а? Я ў тваім заплечніку змагу ўмясціцца. Скажаш, што я твоя лялька, а? А я буду не врушыцца, калі што, і нават не дыхаць. У мяне атрымаецца. Вось, глядзіце. Лялька, адамры. Цябе ў адпачынак на моры і акіяны ніхто не адпускаў. Ну вось, чаму Маргошы можна, мне нельга? Бо цябе няма кім замяніць у дабраранку. Значыць, я такая незамяняльная? Значыць, І яшчэ непаўторнае, гэта табе ўсе гледачы дабраранка скажуць. Ну, добра, угаварылі. Ляціш на гэтае сваё море без мяне, Маргарыта. Толькі адна ўмова. Якая? Кожны дзень фота дасылаеш, куды хадзіла, што бачыла. Ну, каб я не хвалявалася. Дамовіліся. дарэчы, і вы, сябры, можаце нам фотаздымкі свайго летняга адпачынку дасылаць. Як гэта зрабіла Улянка Тапарова з Пружан. Яе ліст я знайшла учора, калі разглядала мінулую пошту праграмы. Улянка адпачывала на Чорным моры ў Адэсе. Ёй вельмі спадабаўся і цырк, і дельфінарый, і лунапарк. Дельфіны вельмі прыгожа танцавалі вальс. А яшчэ ламбаду напісала нам Уляна. Ой, класна. Сябры, і вы, калі хочаце, напішыце нам пра свой летні адпачынак. А мы потым выставу вашых летніх фотаздымкаў наладзім. І атрымаецца такі цёплы ўспамін аб леце і канікулах. Адрасы нашы памятаеце? Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны дабраранак tv@gmail.com. А зараз глядзім яшчэ адзін мультфільм. Глядзім. А вось колькі ўсяго мораў на нашай зямлі, ведаеце? Ну, колькі шмат, чырвонае, чорнае. Яшчэ белае. Запомніце лічбы. У нас 4 акіяны і 63 моры. Неверагодна! Вось бы на ўсіх пабываць. А якое мора лічыцца самым вялікім, разумнік? Па плошчы Саргасава мора, А якое самым маленькім? Азоўскае мора. А я затое ведаю, што самай вялікай жывёлінай лічыцца блакітны кіт. Во! Правильно, Кася. Яго даўжыня каля 25 метраў, а сэрца кіта мае памеры легкавога аўтамабіля. Ух ты! Уявіць немагчыма! Маргоша, сустрэнеш у моры блакітнага кіта, прывітанне перадасі яму ад мяне асабіста, добра? Абавязкова. А зараз робім мультыплікацыйны адпачынак. Робім! Ну вось і ўсё на сёння. Дзень пачынаецца, а канікулы працягваюцца. Новых вам адкрыццяў і новых сяброў. А яшчэ вясёлага настрою не толькі сёння, а кожны дзень. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым дабраранку! Каб аб нечым цікавенькім даведацца. І каб павесяліцца ад душы. Абавязкова. А нас яшчэ пэк чакае. Хадзімце хутчэй, булачкі смачныя пячы. Хадзім. Так, хадзім. Хадзім. Хадзім.